святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ой, що мой такий близький до мене, тільки тебе ми маємо у небе. Твое вечное и святое имя, нехай святится и нам благословляет. Приди же Твое володарство спокою Божие, хай будет всем панование. Нехай як у небе, так и на земле будет Твоя непомыльная воля. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Ты святый Пан Бог один, Той, что чинит суды. Найвищейший, славный Божа, освяти моего сердца темру. Дай мне, Пане, соправдную веру, ясную надею Твою и досконалую. Нехай сподорожнічає тобі на шляху твоєго святарського життя. Нехай завсёды проклопотится про тебе Наисвятейшая Богородица, Королева святаров. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Найвышейший, славный Божа, освяти моего сердца темру. Дай мне, Пане, соправдную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глубокую покору, разумение и познание, как я мог вспомнить Твою правдивую и святую волю. Наивысшейший, славный Божа, освяти моего сердца темру. Дай
Дай мне, Пане, сапраўдную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глубокую покору, разумение и познание, как я мог вспомнить Твою правдивую и святую волю. Найвышейший славный Божа, освети моего сердца темру. Дай мне, Пане, сапраўдную веру, ясную надею и досконалую любовь. Дай глубокую покору, разумение и познание, как я мог вспомнить Твою правдивую и святую волю. Амен. Амен. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Христос воскрес! Сапраўды. Сёння ў гэты дзень нядзельны, у дзень перамогі Езуса Христа над усялякім злом, смерцю, страхам, мы з'яўляемся сведкамі таго, як Божая ласка нястомна праліваецца у жыцці людзей, у жыцці гарадоў. І для нашага горада, для нашай парафіі сёння вялікая радасць, што сын гэтай зямлі, ксёндз Кірыл Арлёнак, сёння першы раз на сваёй радзіме будзе цэлебраваць разам з парафіянамі святую імшу, сакрамент Эўхарыстыі. Гэта для нас вялікая радасць. Можа, не так часта мы ксяндза Кірыла ў нашых старонках бачым, бо ён з'яўляецца місіянерам, ён скончыў семінарыю Редемпторіс Матер, якая сцісла звязана з шляхам неакатехумінальным, і цяпер на дадзены момант ён прызначаны да дыяцэзіі ў Таліне, у Эстоніі. Але місіянерскія шляхі такія, хто ведае, можа калі-небудзь і на нашу зямлю таксама завітае. Так ці інакш, мы вельмі радуемся, ксёндз Кірыл, што ты сёння з намі. Мы славім Бога за ўсё тое, што робіць у тваім жыцці, за дар твайго паклікання. Гледзячы на цябе, хочам маліцца і выпрошваць новых святарскіх, манаскіх пакліканняў з нашай парафіі. Гэта вялікая радасць. Таму заахвочу вас, браты і сёстры, з удзячнасцю ў сэрцы, з такой сапраўды радасцю і праслаўленнем перажыць гэтую Эўхарыстыю, дзе Христос так блізка прыходзіць да нас. А напрыканцы імшы ўсе мы зможам атрымаць прыміцыйнае бласлаўленне новаўстаноўленага прэзбітара. Гэтую святую імшу ксёндз Кірыл цэлебруе за нашых парафіянаў, за ўсіх вас, асабліва за ўсіх тых, хто каго сустрэў на сваім шляху навяртання, пазнання Бога, святарскага жыцця, з вялікай падзякай яму за гэта. Як вы бачыце, яшчэ два сімпатычных святара сёння з намі. Гэта айцец Рауль, айцец Боско, якія прыбылі да нас з саратаўскай дыяцэзіі. Яны ўжо як свае ў нас, і год назад таксама яны былі са сваімі групамі пілігрымаў, і гэтыя групы таксама приветствуем, вітаем тут, на нашай зямлі. Гэтую святую імшу айцец Рауль моліцца ў інтэнцыі нашай моладзі ФМТАУ, асабліва тых, хто недавно меў дзень нараджэння, за Эмілію Дасюкевіч, Дар'ю Мычко. Я ж малюся ў інтэнцыі іх менавіта, ў інтэнцыі айца Боско і айца Рауля, бо сёння так складваецца, што ў іх в адзін дзень нараджэння, в адзін дзень нарадзіліся.
Ось так цікаво. І так само прашу для іх патрэбных ласкаў, сілаў на пілігрымку, каб маглі дайсці і свае інтэнцыі, ўсё тое, што носяць у сэрцы Маці Божай, прадставіць. А цяпер перадаю святарскае слова ксяндзу Кірылу, які вельмі прашу узначаліць гэтую святую імшу. Вітаю ўсіх, не буду шмат казаць, потым скажу, добра? Бо і так чую, што tutaj трошкі жарка, так? І на пачатку перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які бяреш на себе грахи свету, змілуйся над нами, які бяреш на себе грахи свету, прийми молення нашає, які сядеш праворуч Отця, змілуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молімся. Боже наш Ойча, Ти учинив нас дзецьмі святла, дякуючи ласкі усынаўлення. Не дапусці, каб нас агарнула цемра неправеднасці, але дапамажы, каб мы заўсёды жылі ў святле Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне другой кнігі валадарстваў. У пэўны дзень Елісей праходзіў праз Шунам, а была там багатая жанчына, якая настойліва запрашала яго спажыць хлеба. Таму кожны раз, калі б не праходзіў міма, заходзіў туды спажыць хлеба. І сказала яна свайму мужу: «Вось пазнала я,
што той, хто праходзіць міма нас, ён святы чалавек Божы. Зробім невялікую мураваную святліцу і паставім яму там ложак, і стол, і лаўку, і свяцільнік. І калі ён будзе прыходзіць да нас, няхай заходзіць туды. Аднойчы ён прыйшоў і зайшоў у святліцу і лёг там. І сказаў: «Што ж зрабіць для яе?» І сказаў Геэзі, слуга ягоны: «Дарэчы, у яе няма сына, а муж яе стары». І сказаў ён: «Пакліч яе». Той паклікаў яе, і яна стала ў дзвярах. І сказаў Елісей: «Праз год, у гэты самы час, ты будзеш трымаць на руках сына». Гэта Слова Божие. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. С поколения в поколение буду обвещать верность Твою устами моими. Бо сказав, навеки заснована будет милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Счастливый народ, який ведає радостный воклич, и ходить у святле облича Твоего, Пане, радуется имени Твоему весь день, и узвышаются у Твоей справедливости. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Бо Ты хараство ихней силы, и с Твоей прихильности возвышается наша мощь. Бо Пан наш щит, и святый Израиля наш король. Милосердность Пана буду восхвалять вечно. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Христа, у смерць ягоную ахрысціліся? Дык вось, мы пахаваныя разам з ім хрышчэннем у смерць, каб, як Христус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Калі ж мы памерлі з Христом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Бо тое, што ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога ў Езусе Христе. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вы ж выбранный род, королевское святарство, народ святый.
каб абвяшчаць цноты таго, хто паклікаў вас з цемры ў цудоўнае святло сваё. Аллилуйя! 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 Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав своїм апостолам: «Хто любить батьку ці маті больш за мяне, не варты мяне. І хто любить сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго, а ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго. А хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае. А хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, атрымае ўзнагароду прарока. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, атрымае ўзнагароду справядлівага. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам халоднай вады, як вучня, сапраўды, кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Аллилуйя! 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 Калі ласка, сядайце. Па-першае, хачу папрасіць о прабачэнні за маю беларускую мову. Як можете зразумець, то я апошнія 10 гадоў не шмат практыкі меў, таму буду штосьці там на трасянцы тутай, так, можа штосьці выйдзе, так. І на сваю голову папрасілі, так, капуцыны казанне сказаць, ну так, зараз скажу. І у мінулым тыдні, так, Езус 3 разы у Евангелии казаў да апостолаў: не бойцеся, так, не бойцеся. Ну, яшчэ раз, не бойцеся, яшчэ раз кажа, так. І увогуле, калі прачытаць Біблію, то заўсёды паўтараецца тая самая гісторыя, што Пан Бог выбірае якогасьці чалавека, абяцае яму штосьці немагчымае, абсалютна немагчымае, і кажа: не бойся, так, я з табой, не бойся. І чаму ён так кажа? Таму што на самой справе ўсе мы тут, сабраўшыся, нават калі хтосьці выглядае тут упэўненым такім у сабе, усе мы баімся, поўныя боязі. Каждый з нас баіцца, і баіцца, і баіцца. І ты баішся, і я баюся, усе мы поўныя страху, поўныя страху. І менавіта аб тым казаў сёння Езус, калі казаў пра крыж. Ну, чаго ты баішся? Бо калі кажам пра крыж, не кажам пра крыж, які ў цябе вісіць там у доме на сцяне, ці на грудях тут, так? Крыж — гэта вобраз, это выява цярпення, страдання, якога угодна, так? То значыць, ёсць пэўная сітуацыя ў тваім жыцці, нармальна, гэта
хвароба, альбо старасць, альбо беднасць, што ты адзін, што адна, чуеш, што ніхто цябе не любіць, так? Альбо штосьці іншае, смерць кагосьці, альбо людзі, канкрэтныя людзі, асобы. Вось гэтыя сітуацыі, гэтых людзей ты не зносіш, цярпець не можаш. Што для цябе з гэтага выходзіць як кашмар, што ўсё жыццё, тое, што робіш, за страху перед гэтымі людзьмі, сітуацыямі, толькі што уцякаем, і уцякаем, і уцякаем, і уцякаем. Так? Калі трошкі, можа, верыш, што гэта твая і мая сітуацыя, то ёсць для цябе добрая вестка дзісьці, так? Бо кажа пасланне да габрэяў, што Езус Христус дакладна прыйшоў, каб вызваліць тых, якія праз усё жыццё жылі пад страхам. Кажется, пад страхам смерці, але гэта значыць пад страхам цярпення, якога ты і я баімся. Што Езус прыйшоў не для таго, каб нас навучыць тут хорошо себя вести, понимаете, і не прыйшоў, каб тутай нас нейкія там ахвяры прасіць, увесь час нейкія ахвяры для Бога. Не для таго ён прыйшоў. Кажа Святое Пісанне, што прыйшоў, каб вызваліць цябе ад гэтага страху, у якім жывеш. І калі так добра пакапацца, яшчэ далей, дзе знаходзіцца корань гэтага страху, у якім жывем, то ў Бібліі няма якогосьці тлумачэння такога, ведаеце, псіхалагічнага, што вось штосьці мне там у дзяцінстве сталася, там, альбо гэта натуральна, што я баюся. Ёсць толькі адно тлумачэнне ў кнізе быцця, што Адам і Ева, першыя людзі, калі пачалі баяцца, калі пачалі сумнявацца у любові Бога. Калі паверылі, што вось Бог, што ён такі монстр, што ён цябе не любіць. Таму я кажу, што чаму сёння баішся на самой справе? Чаго угодна. Ёсць толькі адна прычына, што ў глубіні сэрца ёсць гэты голас д'ябла, які табе кажа, альбо Бога нема, альбо он ёсць, але цябе не любіць. Цябе не любіць, кажа. Тады усе мы палі ў гэты падман і паверылі, што гэта так. Бо ёсць канкрэтнае цярпенне ў тваім жыцці, і д'ябал прыходзіць і кажа, што ёсць толькі адно тлумачэнне таму, што Бог цябе заставіў. Бог цябе заставіў. І тутай, калі ты трошкі видиш сябе ў гэтай сітуацыі, я таксама, то тут ёсць для цябе вельмі добрая навіна. Тое, пра што кажа святы Павел. Святы Павел у дзіўны спосаб кажа, нічога іншага не хачу я прапаведаваць, так, як толькі крыж Езуса Христа. То значыцца, адказ на гэтую праблему, якую маеш, толькі адзін. Гэты адказ, гэта крыж Езуса Христа. Што гэта значыць, крыж Езуса Христа? Это тое, што святы Павел называе па-грэцку керигма. Па-расейску гэта гучыць безумие, юродства прапаведавання. То значыць, ёсць нейкая вестка, самая галоўная вестка ў тваім жыцці. Калі сёння трошкі ў гэта паверыш, убачыш, што твоё сэрца пачне змяняцца. І ў чым заключаецца гэтая добрая вестка? А ў тым, што вось гэты Езус, страшны так направо, так? Który tutaj прыбіты да крыжа, то гэта не бедны Езус, якога, разумееце, прыбілі да крыжа, а ён не хацеў. То ўсё зусім наадварот. То ён хацеў, каб яго прыбілі да крыжа. Кажа пророк Ісая, цярпеў ён добраахвотна, страдал он добровольно. То значыць, Христус, калі ён кажа, тамлюся, аж споўніцца, то значыць, ён хацеў памерці за цябе. Для чаго я гэта кажу? Для таго, каб сказаць вам,
што можа гэта выява Бога, якую маем, то гэта непраўдзівая выява гэтага Бога заўсёды суддзі, Бога караля, гаспадара, які стаіць над галавой і чакае, што ты ўпадзеш, каб цябе пакараць. Не, святы Павел кажа, што Бог ён такі, што гэта абсалютная любоў, толькі любоў да цябе. І ўсё, што Пан Бог робіць, толькі любоў да цябе. І любіць цябе якім? Не такім, што ты хорошенькі, понимаешь, ты ўсё робіш як трэба. Не, любіць цябе такім, які ты ёсць, у тваіх грахах, ва ўсім, чаго ты саромеешся на самой справе. Ось такім цябе Бог любіць. Нават пакаешся, ты не пакаешся, гэта не важна. Любіць цябе заўсёды. І ніхто на самой справе, таму Езус кажа, хто любіць бацьку альбо маці, жонку, дзяцей большымі, таму што ніхто ў гэтым свеце з людзей не зможа любіць цябе так вось сапраўды, такім, які ты ёсць. Заўсёды ёсць некая граніца. А для Езуса нема ніякай граніцы. То значыць, ён любіць цябе цалкам, з усімі тваімі праблемамі, грахамі, усім, што хочаш. Гэта добрая навіна, якую я хацеў сказаць табе сёння. І другое, то Езус кажа пра свой крыж. То, што я гаварыў на пачатку, так? Што і ў тваім, у маім жыцці таксама ёсць вось гэтыя сітуацыі і людзі, якія робяць тваё жыццё незносным, якое пазволіў Бог. Спецыяльна Бог пазволіў гэтыя сітуацыі. І для чаго? Для чаго? Менавіта для таго, каб ты мог перажыць той самы досвед, які быў у Езуса Хрыста. Што на самой справе тое, што ты патрабуеш, не то, чтоб все змянілася ў тваім жыцці, но чтоб уже не балець, чтоб і грошай хапала, разумееш, чтоб тут усё памяняць, і людзей памяняць, і таго, каго не трэба ўбраць, а таго, каго трэба паставіць. А што адказ у тым, чтоб перажыць гэтую бесплатную любоў Бога. Бесплатную, што можаш быць там, дзе ты ёсць, там, дзе Бог цябе паставіў, і не умрэш, не памрэш, і будзеш задаволены. Я гэта для чаго кажу, каб гэта не было такой балтаўнёй. Скажу вам шчыра толькі адну сітуацыю з майго жыцця, з якой увогуле нарадзілася маё пакліканне. Таксама добра, што тут сядзяць маёй сям'і. Бо для мяне ось першы крыж, так, першае цярпенне праўдзівае, якое даў мне Пан Бог у маім жыцці, была смерць майго бацькі. Калі мне было 10 гадоў, памёр мой бацька. І для мяне гэта быў такім знакам абсурда, поўнага абсурда майго жыцця, таму што я быў дзіцём. І што цябе забіраюць бацьку, і ты жывеш, бачыш, што, можа, іншыя маюць, і не разумееш, чаму гэта так. І што жыццё гэта не ўсё так смешно, аказваецца, так? І што ўсе бягуць, а ў цябе ў галаве ўвесь час гэтая думка, ўжо нейкі абсурд. Хто мне адкажа, дзе справядлівасць? Дзе справядлівасць? Так вось я шоў па жыцці. Зараз мне 32 гады, калі мне было больш-менш там 18, нарабіў я дзялоў у сваім жыцці, не буду расказваць падробна, так? Але то, што хочу сказаць, што калі я прыйшоў у касцёл, перш за ўсё праз гэтыя неокатхуменальныя супольнасці, якія тут ёсць, услышаў я нешта адно, што вось пачало сапраўды змяняць маё жыццё. І тое, што я услышаў, што мне было сказана, не ведаеш ты, а ты не ведаеш, Кірыл, так, што на самой справе Бог твой Отец, і Бог хоча мець з табой адносіны як Отец з Сынам, і што Ён больш твой Отец нават, чым твой кроўны Отец. І ў гэты момант, калі я услышаў гэта ў першы раз, гэта быў як меч у сердца, так? Бо была пэўная рана, у якую Пан Бог папросту увайшоў. І гэта дало мне упэўненасць таго, што гэта праўда, што гэта праўда, што я сабе не выдумаў гэтага, так? Што гэта сапраўды так.
Я учора трохи так жартовал, але глядите на самой справе, до чего я докатился, понимаете ли, идя за этим новым отцом. Да? Потому что я зараз ксёнз не тому, что вот я там марил у своим житті стать ксянзом, но то я якийсь там надзвичайний чоловік, понимаете ли. Ну, то хто мене ведає, сказав би, що тут теж щось не так. А? В футбол собі там гуляв, а потім і грашив без кінця. Ну, і зараз грашу. Але то, що хочу сказати, що зараз я можу сказати, що ось, то Бог дозволив конкретне терпіння в моєму житті, криж, який зараз я можу хвалити. Сказати, що недаремно це було. То праз то, що Бог дозволив смерть моєго батьки, убачив я нашмат больш, може, чим навіть я убачив це у інших, батьківства Бога Айця. Так? Хопить. Больше нічого не хочу вам казати, тільки хочу сказати, що це так само дотичиться кожного з нас. Що я тобі обіцяю в ім'я Костюла, так, що на самой справе то Бог все добре зробив в твоєму житті. Гэтага не видиш і не можеш гэта видеть без Святого Духа. Але як я трохи уже убачу гэта ў гэтым і ў іншых справ, то я саме табе кажу, што те речі, яких ти боїшся і ненавидиш, і не можеш пробачити, це самая головная речь в твоем житті. Ведай, що тебе такого Бог любить, такого Бог любить. І проси, то приходь, то Пан Бог тебе відкриє у певному моменті, коли попросиш, відкриє в очі і побачиш, що це ось найлепше, що здарилося у твоєму житті. Як би це дивно не гучало. То твій криж – це найлепше, що здарилося у твоєму житті, то так ти можеш прив'язатися до Бога. Це один із способів, який Він може використати, щоб ти до Його прив'язався чи прив'язалась. Визнаємо нашу віру. Віру у одного Бога, до Бога нашего Створителя с доверием узнесем супольные молитвы и просьбы. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў нашай краіны, каб Бог адарыў іх усімі патрэбнымі ласкамі ў апостальскім служэнні.
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў нашай дзяржавы, каб яны вялі народ у будучыню ў дабрабыце і спакоі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб сам Бог быў для іх узнагародай за ўсё учыненае дабро. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія адпачываюць на канікулах, каб яны знаходзілі час для сустрэчы з Христом у малітве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся о Божым благословленні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай для ксяндза Боска і ксяндза Рауля з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся таксама з нагоды дня нараджэння за Эмілію Дасюкевіч і Дар'ю Мычко. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб жыцці вечным за памерлага Александра і ўсіх памерлых з сям'і Лось і Романчук. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай эўхарыстыі, каб удзел у хрыстовых таямніцах дапамагаў нам быць штораз больш чулымі на патрэбы іншых і гатовымі прабачаць тым, хто нас пакрыўдзіў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, ад Цябе паходзяць усялякае дабро, умацуй нашу веру, каб мы былі мужнымі вызнаўцамі Твайго імя. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля нова, небом анёлов становятся. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля нова, небом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, Ты прими наш добрый Отче, как он стал Христовым телом, як народ покорно просить. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. И прими водою, хай кровью Христовой станет, той кровью, что пролилась всему свету на избавление. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Полная величина Рождества, ахвяра Божия Христа, Тебе плоды, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Молитеся, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Складаем. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серці. Подякуем Пану Богу нашему.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся і існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця, бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоё. Осанна на вышиня, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю Пана нашага Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстане Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христус. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя.
Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, а дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Благослови душа моя Пана і ўсё нутро маё імя Яго святое. Могутна
Серця свай.
Молимся. Пане наш Боже, няхай ажывіць нас святая ахвяра, якую мы склалі і прынялі, каб назаўсёды, з'яднаныя з Табою ў любові, мы прыносілі плады, якія застаюцца навекі. Праз Христа Пана нашага. Амінь. Тут хтосьці скажуць зараз і потым. Не штосьці, а парафіяльныя аб'явы. Прысядьце, кай ласка, на хвілінку. Дарагія аб'явы такія, перадусім падзяка вам, што нягледзячы на такія няпростыя кліматычныя умовы сабраліся разам, каб адзначыць гэтае свята, нядзелю, таксама прыйсці на гэтую святую імшу, каб разам памаліцца з ксяндзом Кірылам. Дзякуй за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто клапоціцца пра ўборку касцёла кожны тыдзень і перадусім на мінулым тыдні, тым, хто дапамагае арганізаваць пілігрымку ў Буцлаў сваімі малітвамі, прадуктамі, прыняццем нашых гасцей на начлег, ахвяраваннямі. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш айцец Францішак. Яшчэ 3 дні ў нас чэрвень, запрашаем на чэрвеньскія набажэнствы кожны дзень о 17:30. На гэтым тыдні адзначаем заўтра, у панядзелак 29 чэрвеня, урачыстасць святых Пятра і Паўла. Вялікая ўрачыстасць. Расклад святых імшаў у нашым касцёле ў гэты дзень наступны. Раніцай о 7:15, а 9:00 гэта імша будзе пілігрымковая. Якраз таксама пілігрымы будуць пасля гэтай імшы вырушаць. Яе ўзначаліць брат Олег Шэнда, кусташ братоў меншых капуцынаў Беларусі. І о 18:00, то бок заўтра 3 імшы, 7:15, 9:18. У гэты дзень зборы ахвяраванняў прызначаюцца на патрэбы апостальскай сталіцы. У чацвер 2 ліпеня урачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, апяконкі касцёла ў Беларусі. Расклад святых імшаў гэты дзень о 7:15 і 18:00. У пятніцу 3 ліпеня свята святога Тамаша апостола. Это будзе першая пятніца месяца, але з нагоды таго, што, як заўсёды, першая пятніца, субота месяца, гэта фэст у Буцлаве. Многія з нас туды паедуць. Усе святары, звычайна, стараемся там быць. Таму у пятніцу увечары ў нашым касцёле святой імшы не будзе, таксама і пакутнага набажэнства. І ў суботу раніцай не будзе. Вядома, згодна з раскладам фэсту ў Буцлаве, да? То бок у пятніцу толькі адна імша раніцай, а ў суботу таксама толькі адна імша вечар. З такім чынам. Вельмі прашу об молитве за нашу пилигримку. Завтра вырушаем. Еще раз хочу поприветствовать паломников из России, которые к нам прибыли сегодня ночью. Очень радостно вас видеть. Сёння таксама будуць прыбываць з розных беларускіх мясцовасцяў пілігрымы, таму будзе движуха на тэрыторыі касцёла. Хто з вас ужо вырашыў ісці ў пілігрымку, то ведаеце, што другі этап рэгістрацыі адбываецца ў капліцы. Там можна атрымаць пакет пілігрыма, злажыць узнос за пілігрымку, і там можна задаць усе хвалюючыя вас пытанні. І яшчэ такая аб'яўка ёсць. Яшчэ хацеў сказаць пра пілігрымку, што просім вельмі моцна аб малітве, перадусім тых, хто не ідзе. Яшчэ баначку з інтэнцыямі я не забіраў. Кожны дзень пілігрымкі будзем і падчас ружанцу маліцца ў інтэнцыях, якія вы запішаце, і таксама кожны дзень адзін святар будзе складковую святую імшу маліцца ў гэтых інтэнцыях. Яшчэ аб'ява такая, што з 25 чэрвеня да 20 жніўня адбываецца рэгістрацыя кандыдатаў для паступлення ў Менскі тэалагічны каледж імя святога Яна Хрысціцеля на 26-27 навучальны год. Захвочваем скарыстацца з магчымасці паглыбіць свае рэлігійныя веды і знайсці сваю магчымасць служэння супольнасці касцёла. Падрабязную інфармацыю можна знайсці ў нашай групе ў Вайберы альбо атрымаць у братоў. Дорогий ксёндз Кирилл, я уже так много говорю, тому мне тут на вуха отец Рауль шапнул, что у Аргентине, откуда он походит, есть такая традиция, что на проміцыйнай імшы старейший святар мае сказать слово напутствие маладзейшаму святару. Тому вельмі попрошу отца Рауля о слово.
Дорогой Кирилл, мы были вообще незнакомых. Сегодня утром первый раз в жизни я тебя вижу. Но у нас соединяет что-то более глубокое, чем кровь или мысли. Это сам Христос. Потому что мы священники Христа. Ясно, что у нас в России так часто примициях не бывают. В рукоположениях малых. Молодежь, которая готов все бросать, чтобы следовать за Христу, как-то меньше и меньше. Как ты сказал, боятся. Что бояться? Много чего бояться, я не прав. Надо бояться. Это не так просто. Но я помню, и всегда помню, то, что вы сказали мне на мою примицию. И священник – это человек чаще. Вся твоя жизнь не должен быть только для чаши Христова. То есть ты должен успевать напиваться этой чаши. Как ты сказал сегодня, не то, что Христа распяли против его воли. Он хотел быть распятый. И священник только может хотеть быть распятый, когда он уже пил эту чашу Господня до конца, до последнего капля. Пока ты не способен эту чашу принимать до конца, ты никогда не будешь готов к распятию. Ты никогда не будешь готов к самопожертвованию. Ты никогда не будешь готов, чтобы быть пролитой ради людей, ради души, которые Господь тебя просит помогать. И быть человек чаще тоже означает находиться внутри этой чаши. И твое место есть эта чаша. И там должен быть вся твоя жизнь. Ты должен успевать сам себе и вместе с вином Богу отдаваться, чтобы быть кровью Его, чтобы питать церкви. Но дела тоже непростые. К сожалению, мне уже почти 60 лет, сегодня 59. 34 года питаюсь там быть в этой чаше, и, к сожалению, не получается. Полностью туда тяжело быть. И, как ты говоришь, много раз это и страшно быть. Отдаваться на волю того, который ты не понимаешь. Потому что, как и священник, у тебя будет много раз в жизни. Ты Бога понимать не будешь. А Бога понимать не надо. Его только принимать. А для нас это страшно. Принимать то, что неизвестно, и не понимаешь, зачем. Поэтому, дорогой брат, я тебе пожелаю, чтобы ты всегда пил эту чашу, и только эту чашу. Не тех идеологиях, которые мир предлагает, чтобы не мир напоили твою душу, чтобы ты наполнялся Христова. И чтобы вся твоя жизнь вела там и здесь кровью Его. Да благословит тебя Господь, и да поможет Он тебе, чтобы быть пролит, как Он сам был и пролит ради нашего спасения. Спасибо. Любимый брат наш Кирилл. Па-першае, вялікая падзяку Пану Богу за дар паклікання. Таксама вялікі дзякуй табе за тое, што ты сказаў так. І мы жадаем табе пакоры, зразумення і пазнання. Я тут немножко перейду на русскую мову. И скажу, что Бог показал, как невозможное сделать возможным. И в этом вся Его полнота любви к тебе. И мы тебе желаем от имени всех парафиян в добрый путь,
с Духом Святым. Мужайся, брат Кирилл наш. И мы всегда на связи духовной, в молитве за тебя. Дякую, Пану Богу. Ну, вялікая пакута слухаць віншаванні, калі ты на самой справе нічога добрага так не чуеш, што зрабіў. І я не вялікі эксперт тутай казаць падзякі альбо прымаць віншаванні, але сапраўды ўдзячны. Не чакаў я, калі отец мне сказаў, што штосьці зробім тутай, так? Ну, і дзякую таксама айцу Раулю за тое, што сказаў. Я толькі адную рэч хочу вам сказаць, бо я тутай как раз точку будет. Приготовал тутай гэтыя памяткі такія, іконкі, якія потым раздадзім усім. По-беларуску зрабілі мы. І тутай намаляваны ёсць Езус на асле, который уваходзіць у Иерусалим. Так? Тут я напісаў: ідзіце ў вёску, што перад вами, кажа Езус, уваходзячы ў яе, адразу знойдзеце прывязаная асляня, на якой ніхто з людзей яшчэ не садзіўся. Адвяжыце яго і прывядзіце, калі хто-небудзь скажа вам, што вы робіце, адкажыце, ён патрэбны Господу. І адразу ж адпусціце яго сюды. Я тут унізе напісаў: маліцеся за мяне, таму што гэты асёл, гэта я. Вось. І чаму я гэта кажу, што гэта ў точку? Таму што калі Езус уваходзіў у Иерусалим, усе крычалі: цар, ну, король, ратуй нас, Гасанна, і хлопалі, як вы зараз, так? Што кажуць, што асёл думаў, што гэта яму хлопаюць, так? Больш-менш я так сябе зараз адчуваю, так, што самой справе гэта не мне хлопаюць, але удзячны вам усім, я думаю, што ўжо канец, так? Зараз будуць тутай асобныя благословлення, так? Але на пачатку агульна. Усе ўдзельнікі гэтай святой імшы, якія прыступілі да сакраменту пакаяння і прынялі святую камунію, а таксама памоляцца за касцёл у духоўнай лучнасці са святым айцом, могуць атрымаць поўны адпуст. Цяпер новапрэзбітэр удзеліць урачыстае благаслаўленне. Пан з вами. Схіліце вашыя головы на благаслаўленне. Благаслаўленне бацькоў. Божа, крыніца ўсялякага зямнога бацькоўства, благаславі маіх бацькоў, мою маму і майго айца, і адары іх здароўем, напоўні іх спакоем, радасцю пасля доўгіх гадоў жыцця, прывядзі да вечнага жыцця і прашу аб вечным жыцці для майго бацькі. Благаслаўленне сям'і. Божа, Ты ўчыніў нас братамі свайго Сына Езуса Хрыста, каб сабраць у нас у адну сям'ю. Благаславі маіх родных, сяброў і дабрачынцаў, мацуй іх веру, надзею, любоў і прывядзі іх на Тваю вечную гасціну. Благаслаўленне святароў. Божа, Ты клічаш работнікаў на сваё жніво, памнож у прысутных тут святарах ласку Духа Святога, атрыманую пры пасвячэнні, каб яны да канца жыцця былі годнымі слугамі Хрыста і вернымі служыцелямі Божых таямніц.
благословлення консекрованих особ. Боже, Ты покликал наших братов и сестер до життя во убогости, чистости и послухмяности. Спошли им ласку досконалого наследования Христа, как покинувши усё деля Пана, яны сведчили про Твою любовь. Семінаристів нема. І всіх вас, тут присутних, нехай благословить усемогутний Бог, Отець, і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Зараз асіста, святары вернуцца ў закрыстую, ксёндз Кірыл застанецца і, падобна як да камуніі, можна будзе да яго падыходзіць, хто мае яшчэ сілы. Ай, все живое, все живое, все живое, славить Господа. Ай, все живое, все живое, славить Господа. Ай, все живое, все живое, славить Господа. Ай, все живое, все живое, славить Господа. Славим Тебе, вижу Тебе славим, славим некогда воркуешь, славим Тебе счастье, не славим, славим, вспомни сердце.